Читає Ядушкевича Соль, вучениця Державної установи адукації, сярэдняя школа номер 105 города Мінска. Мілгілевич, а раніцы ўжо не было. Люди добрые, помните, мы любили жыццё и радзіму, и вас, дорогие. Мы сгорели живыми у огни. Наша просьба да ўсіх. Хай злоба і смутак абернуцца ў мужнасць і сілу, каб змаглі ўвекавечыць вы мир і спакой на зямлі. Каб нідзе і ніколі ў віхуры пажараў жыццё не ўмірала. Гэтыя словы змешчаны на мемарыяльным вянцы ў хатыні. Гэтымі словамі пачынаецца верш Ніла Гілевіча «А раніцы ўжо не было». Верш, які кранае да глыбіні душы. Раніцай, раніцай, рана раненька, лет сонца ўзыдзе, я збіралася, нагрэўшы вадзіцы, вымыць чыстенька падлогу ў святліцы. Потым думала, да рэчкі я збегаю, капаеру там нарваць каля берага, ды раскідаць на вільготным памосце. Хай у хаце водар чуецца моцны, каб мой любы, завітаўшы на парог, зноў казаў мне, быццам так, незнарок: да чаго ж люблю, як пахне аер, лепш за ўсё на свеце пахне аер. Але раніцы не было, але сонца ў той дзень для мяне не ўзышло. А паўночы ў святліцу ўварваўся няпрошаным госцем чужынец у казцы. І косы раскідаў мае на памосце, і востры, як стрэлка аеру, прыставіў да сэрца мне штык. Апошняе, што я запомніла, жудасны мамін крык. Столькі зведаўшы гора, нягод, столькі слёз, крыві і агню, ты, радзіма, на 1000 год заслужыла сабе цішыню. Ні пра што не забыўшы ад той гераічнай і грознай пары, больш за ўсё ты вартуеш спакой, больш за ўсё цэніш міру дары. Хай жа ў кроплях світальнай расы ціха падаюць зоркі на дол. Хай увосень страсаюць лясы дождж ігліцы і град жалудоў. Хай на звонкіх арэлях вясны сонца гушкае мары дзяўчат. Хай ад чорнай, як смоль баразны, будзе сейбіту светла ў вачах. Хай пускаюць на плынь ручая папяровы свой флот хлапчукі. Хай, пацешная, скача шчаня, каб дастаць да дзіцячай рукі.